Пам-пам-пам. Видик. В минулым выпуску видика мы вам рассказывали про тое, што Сэм Альтман, OpenAI прадставілі чат GPT-4o, Omni, здаецца, это скарачэнне. Вось, і тады мы ўзгадвалі, што гэты чат ён загаворыць голасам штучнага інтэлекта, голасам Sky, які завецца Sky, і гэты Sky шмат каму падаўся вельмі падобным на голас этой самой Скарлетт Йоханссон. Так. Вось. На гэтай прэзентацыі з захапленнем інжынеры OpenAI дэманстравалі здольнасці бачыць, чуць, размаўляць. Вось гэты інтэлект. Ён размаўляў падобна да Скарлетт Йоханссон, гэта прызнавалі шматлікія журналісты, а таксама прызналі сябры і сваякі самой Скарлетт Йоханссон, якія пачалі ёй пісаць паведамленні, лісты, што тыпу, а ты давала дазвол, каб твой голас выкарыстоўваўся для агучкі штучнага інтэлекта. Зразумела, што, ну як зразумела, не зразумела, але падобна да таго, што для Сэма Альтмана гэта было незразумела. Вось, а для зараз я паспрабую просто адкрыць хоць штосьці, каб потым не страціць. Хай будзе Скарлетт Йоханссон, у нас такая прыгожая. А ты ведаеш, што Йоханссон, я думаю, Йоханссон, это ж сапраўды, это ж нешта скандынаўскае, другое імя Інгрид. Ты ведаў гэта? Інгрид не ведаў, але што яна скандынаўская, похожа, не так ведаў. Ну так, она это з Даніі. Ого, нічого сабе. Вось, Скарлетт Йоханссон завалілі паведамленнямі, часам занепакоеныя тым, што OpenAI выкарыстаў яе голас без яе згоды. Йоханссон пальчыла таксама, наняла юрысконсульства і апублікавала заяву, якой расказала, што Сэм Альтман раней звяртаўся па яе голас, але яна адхіліла просьбу па агучванню чат-бота. Яна, так, у верасні мінулага года гэта ўсё адбывалася. Вось што яна піша. У верасні мінулага года я атрымала прапанову ад Сэма Альтмана, які хацеў наняць мяне для агучвання бягучай сістэмы чат GPT 4.0. Ён сказаў мне, што адчуваю, што агучваючы сістэму я магу пераадолець, дапамагу пераадолець разрыў паміж тэхналагічнымі кампаніямі і крэатыўшчыкамі і дапамагчы спажыўцам адчуваць сябе камфортна з сейсмічнымі зменамі, якія тычацца людзей і штучнага інтэлекту. Ён сказаў, што адчуваю, што мой голас будзе суцяшаць людзей. Пасля доўгіх разважанняў і па асабістых прычынах я адхіліла прапанову. 9 месяцаў мінула, і мае сябры, сям'я і шырокая грамадскасць заўважылі, наколькі найноўшая галасавая сістэма пад назвай Sky падобная да мяне. Калі я пачула апублікаваную дэманстрацыю, я была шакавана, разлавана і не верыла, што містер Альтман здабыў голас, які гучыць настолькі жудасна падобны да майго, што мае блізкія сябры і інфармацыйныя агенцтвы не могуць адрозніць іх адзін ад аднаго. Спадар Альтман нават намякнуў, што падабенства было наўмысным, напісаўшы ў твітары адно слова «Яна» спасылку на фільм, у якім я агучыла чат-сістэму Саманту, якая устанаўлівае інтымныя адносіны з чалавекам. Ну, мы таксама пра гэта мінулым разам казалі, што ў твітары Альтман, адказваючы на адзін з нейкіх твітаў, што гэта падобна, здаецца, да Йоханссон, ён напісаў «Хёр». Хёр, так, ці хер, можа, ён хацеў напісаць, халера ведаю, што хацеў напісаць. Але атрымалася так, што гэта спасылка, гучыць як спасылка на фільм «Хёр», «Яна», дзе якраз таки грае Хоакін Фенікс і Скарлетт Йоханссон агучвае штучны інтэлект. Вось, за 2 дні да выхаду дэманстрацыі чат GPT 4o спадар Альтман звязаўся з маім агентам і папрасіў мяне перагледзець гэтае рашэнне. То бок, вось, прыкладна тыдзень таму прадставілі гэты новы GPT 4o, а за 2 дні да гэтай прэзентацыі Альтман зноў ж спрабаваў выйсці на размову з Йоханссон, каб яна нейкім чынам перадумала і дазволіла ім карыстацца ім
іх голасам. Але як піша далей Йоханссон, перш чым яны змаглі звязацца, сістэма выйшла ў свет. У выніку яго дзеянняў я была вымушана наняць юрысконсульства, які напісаў 2 лісты містру Альтману і OpenAI, выклаўшы, што яны зрабілі, і папрасіў іх падрабязна апісаць працэс, з дапамогай якога яны стварылі голас Sky. Такім чынам, OpenAI неахвотна пагадзіўся зняць голас Sky. То бок, там буквально толькі-толькі была апублікаваная гэта заява спадарыні Йоханссон, як OpenAI даволі хутка перасталі раскатваць гэты голас Sky на нейкую шырокую аўдыторыю і адмовіліся ад яго выкарыстання у чат GPT-4o, але прынамсі толькі пакуль. Яшчэ невядома, як уся гэта гісторыя будзе працягвацца. Таму што у той час, як многія чуць вось гэтае жудаснае падабенства паміж Sky і персанажам Йоханссон, сцвярджаецца, што зусім іншая актрыса была нанята ў чэрвені мінулага года, каб стварыць голас Sky. OpenAI абвесціла пра тое, што гэта быў дакладна не голас Йоханссон, яны выкарыстоўвалі для вось гэтага навучання свайго голаса, а што яны спецыяльна нанялі асобна нейкую актрысу, якая яго агучыла, і з Йоханссон яна ўвогуле да яе не мае ніякага дачынення гэты голас. Тады навошта трэба было здымаць? Так, ёсць пытаннечка. Вось, за некалькі месяцаў да таго, як Альтман звязаўся з Йоханссон, згодна з дакументамі, запісамі, кастынг-дырэктарамі і агентам актрысы, вось гэтая актрыса, якая насамрэч, здаецца, агучвала Sky, то бок усё гэта адбывалася задоўга да таго, як Альтман у першы раз скантачыўся з Йоханссон. Нібыта яны яшчэ у чэрвені, здаецца, мінулага года знайшлі актрысу, яна там пачала агучваць, а вось потым ужо ў верасні звярнуліся да спадарні Йоханссон. І гэтыя вось дакументы, запісы, кастынг-дырэктар, агент актрысы вось гэтай, яны нібыта пацвердзілі гэтую інфармацыю журналістам то ли Вашингтон Пост, то ли Нью-Йорк Пост, я ўжо не памятаю якому канкрэтна выданню, але нібыта пацвердзілі ім гэтую інфармацыю, што гэта сапраўды яны удзельнічалі, дакладней, што яны прымалі удзел у стварэнні голаса. Але якога голаса, насамрэч, ці то Sky, ці то не Sky, я не ўпэўнены, ці ведаюць яны гэта ўсё. Але OpenAI кажа, што вось гэта дакладна не Скарлетт Йоханссон. Пры тым, што цікава, агент, які гаварыў на умовах ананімнасці, яны не актрыса, якая агучвала Sky, не агент, яны не хочуць выходзіць у свет і казаць, карацей, хто яны такія, яны пакуль што кажуць ананімнасць, таму што спасылаюцца на бяспеку свайго кліента. Не ўпэўнены, што пагражае гэтаму кліенту, але чамусьці вот так. І гэты агент кажа, што актрыса пацвердзіла, што ні Йоханссон, ні фільм яна ніколі не згадваліся ў OpenAI падчас кастынгу, падчас стварэння гэтага голасу. Натуральны голас актрысы гучыць ідэнтычна голасу Sky, створаным штучным інтэлектам, на аснове кароткіх запісаў яе першапачатковага галасавога тэсту. Агент сказаў, што назва Sky была абраная, каб сігналізаваць пра халодны, паветраны і прыемны гук. Што бы гэта не азначала. OpenAI прыпыніў выкарыстанне Sky пакуль што тыдзень таму. Прытым апублікавалі паведамленне ў блогу з падрабязным апісаннем гэтага працяглага працэсу распрацоўкі галасоў для штучнага інтэлекта. І у адказ на прэтэнзіі Йоханссон Альтман у сваёй заяве сказаў, што OpenAI ніколі не збіраўся зрабіць голас Sky падобным да голасу Йоханссон, і што актрыса для агучвання была выбраная да таго, як ён звязаўся са спадарняй Йоханссон. Таксама сцвярджаецца, што Альтман быў у сваім нейкім там сусветным турнэ, ездзіў, пэўна, шукаў інвестараў на працягу вось большай часткі гэтага працэсу кастынгу і не ўдзельнічаў цесна ў падрыхтоўцы галасоў. Але тут ўсё ж такі гэта словы OpenAI, і ім з цяжкасцю верыцца, калі Альтман сам, па-першае, у Твітары прамоўціць, а па-другое, калі ён двойчы звяртаўся да спадарні Йоханссон дзеля таго, каб скарыстацца ўсё ж такі яе голасам апошні раз за 2 дні да прэзентацыі, то бок ён разумеў, што голас
падобны да голас Йоханссон мінімум, а ўлічваючы, што вось ён гэта хер напісаў у твітары, то верагодна, што ён і хацеў дабіцца гэтага падабенства. Зразумела, што мы гэтага не ведаем, пакуль што ніякай судовай позвы няма, але пэўна Скарлетт Йоханссон можа падаць у суд, і як лічаць шматлікія ўсялякія гэтыя аналітыкі і юрысты, у яе вельмі добрыя шансы выйграць, нават калі гэты стане зразумела, што тая актрыса агучкі яна сапраўдная і што гэта ў яе просто такі голас. Гэта удасца выйграць, таму што, па-першае, ёсць сур'ёзныя аргументы і ёсць цікавыя прэцэдэнты. Справа Йоханссон параўноўваюць з справай, распачатай спявачкай Бет Мідлер супраць Ford Motor Company ў 80-х гадах. Тады Форд папрасіў Мідлер выкарыстоўваць яе ў голас у рэкламе. Пасля таго, як яна адмовілася, Форд наняў імітатара. Апеляцыйны суд ЗША вынес рашэнне на карысць Мідлер, паказаўшы, што яе голас быў абаронены ад несанкцыянаванага выкарыстання. То бок яна забараніла выкарыстоўваць свой голас, яны нанялі чалавека з падобным голасам і зрабілі падобную рэкламу з ейным голасам, у нас нейкім падобным голасам, але яе голас лічы, што быў як гандлёвая марка, штосьці такое абароненае законам, што нельга было просто так ім скарыстацца. Юрысты таксама кажуць, што ёсць некалькі фактараў супраць OpenAI, а менавіта вось гэты твіт Альтмана і яго зварот да Йоханссон у верасні мінулага года і ў маі гэтага года. Калі вы выкарыстоўваеце іншага чалавека і не было намеру гучаць як Скарлетт Йоханссон, чаму тады вы да яе звяртаецеся за 2 дні да публікацыі голасу? Гэта давядзецца патлумачыць, гэта выглядае даволі нестандартна. Идем. Слухай, я тебе скажу, что начинает складываться некая картина огульная. Ну так, давай. И зараз апранайце свае капелюшы з фольгі. О, моя любимая частка. Так, не, просто у мяне чамусьці гэтая крышачку неяк рэзаніруе разам з гісторыяй пра тое, што з OpenAI з гэтай канторы сышлі людзі, якія адказвалі і за бяспеку штучнага інтэлекта, і за гуманізм нейкі, ну, за нейкія правілы існавання і штучнага інтэлекта, і вось гэта нейкія такія рэчы, да, як не так яно там гучала, тыпу, як людзі, якія павінны былі кантраляваць, каб штучны інтэлект працаваў у межах на карысць чалавецтва, гуманізму чалавечнасці, на карысць чалавека, так? Ну, нешта такое. Ось, і яны пачалі сыходзіць з канторы, таму што нешта ў канторы ідзе не так, як яны сабе ўяўляюць, і яны, імаверна за ўсё, хочуць умыць рукі да нейкага пэўнага моманту. І вось гэта сітуацыя паказвае, што, імаверна, вось гэты Альтман, ён крыху такі самаўпэўнены чалавек, які хутчэй за ўсё нейкія свае ўнутраныя мэты, ідэі ў галаве ставіць вышэй за нейкую персону, за персаналізацыю, ну, за людзей. Бок, імаверна, ён думае тое, што ён нават нясе нейкую вельмі важную не функцыю, нясе нейкую важную ідэю, місію у чалавецтва, і што такія дробныя рэчы, як чыйсьці правы, чыйсьці там індывідуальнасць, голас, магчыма, не так важны для яго. І хутчэй за ўсё ён гэта рабіў, типу, да мы з ёй дамовімся, все, рабіце, я ўсё вырашу. Потым не вырашыў, хрен с ним, давай робім. Ну, потому што ён быў, хутчэй за ўсё яго ў галаве, тое, што ён робіць нашмат важнейшым, тое, што адбываецца вакол яго, і таму, хутчэй за ўсё, ён нават не разумеў, хутчэй за ўсё, наступствы. Типу, я нават не здзіўлюся, калі ён будзе сапраўды здзіўляцца, чаму усе узбураны гэтай сітуацыі, тыпу, якая розніца? Ну, голас і голас. Галоўнае же, што мы стварылі. Я думаю, што гэта паказвае яго, не паказвае, але ёсць, ну, узнікаюць пытаннічкі, што, імаверна, у чалавека сапраўды нейкі можа быць, як он беды з башкой. Ну, ведаеш, прычым, што ён не беды, то бок у яго такая дэрэалізацыя пачынаецца. То бок ён просто нейкі момант сапраўды можа адбыцца тое, што ён згубіць сувязь з рэчаіснасцю.
у гэтым ва ўсім. Так што імаверна тыя людзі, якія адтуль сыходзілі, яны нешта такое пачалі адчуваць. Вось. Так што вось нейкая такая ідэя. Вось гэта так вось і выглядае. Ну слухай, сама OpenAI і ўвесь штучны інтэлект, які зроблены, які зараз папулярны, гэты чат GPT. Пачнем з таго, што ён увогуле ствараўся, скажем так, не на дазволах. Яны просто бралі контент, скрапілі ўвесь інтэрнэт, Вікіпедыі, інтэрнэт-веб-архіў, Reddit, карацей, усё, да чаго маглі дацянуцца іх рукі, кармілі гэта ўсё нейрасетцы, навучалі на гэтым кантэнце, як яны лічаць бясплатным, згенераваным працай вялікай колькасцю людзей, стварылі прадукт і працягваюць таксама над ім рабіць, тыпу, мы нікому нічога не абавязаныя, мы вось перапрацавалі. Мы рухаем прагрэс. Такая ідэя. Я думаю, што вось эта культура як вышэй за умоўна за закон, за аўтарскае права, за нейкую абароненасць этой тваёй асобы, як у выпадку з Йоханссон, яны лічаць, Альтман, пэўна, можа лічыць сябе вышэй гэтага. Не ведаю, ці вяліся нейкія там дыспуты наконт таго, і хто прымаў рашэнні, што гэта павінна быць падобна да Йоханссон. Хутчэй за ўсё, Альтман разумеў, што гэта атрымоўваецца вельмі падобна да Йоханссон, і ён за 2 дні да гэтага ўсяго нават вырашыў паспрабаваць яшчэ раз. Прычым, бачыш, паспрабаваць, то бок нават атрымаўшы адказ, усё роўна прасоўваць далей свой прадукт. То бок у гэтым пытанні. То бок калі б ён атрымаў адказ і адмовіўся, потым бы пажаліўся, што вось яна не дазволіла, таму зараз усё перарабляем. Не, гэтага ж не адбылося. Ён ж, усё трэба скончыць, трэба паказаць, што мы зрабілі. Можа, нам даруюць, бачыць усе, наколькі гэта шыкоўная, цудоўная праграма, і скажуць: хрэн з той Йоханссон, ляпі яшчэ.